На тэлеканале Беларусь-3 навіны культуры. Вітаю вас. Сёння 5 снежня. І гэтым разам мы распавядзем, якую прэм'еру падрыхтаваў брэсцкі тэатр лялек. Праанансуем лепшыя перадачы тэлеканала Беларусь-3, наведаем запаведнік у Мексіцы, створаны тутэйшымі жыхарамі. А напрыканцы павіншуем з юбілеем галоўнага рэдактара часопіса «Вясёлка» Уладзіміра Ліпскага. Гэта і многа іншае ў межах нашай праграмы. 7-8 снежня ў Брэсце пройдзе міжнародны фестываль-конкурс творчасці «Белавежская зорка», які збярэ на адной сцэне прадстаўнікоў самых розных творчых накірункаў, якія будуць змагацца за перамогу больш чым у 30 намінацыях. Упершыню ў конкурсе з'явіліся намінацыя «Лепшы блогер краіны». Пераможца ў катэгорыі «Харэаграфічная творчасць» зможа выйграць пуцёўку на ўкраінскі фестываль танца. А галоўным падарункам стане паездка ў летні творчы лагер на беразе мора. Якія варты ўвагі падзеі адбываюцца ў культурнай прасторы, даведаемся з матэрыялаў нашых калег. Гумар і талент, памножаныя на каханне, сапраўдныя сакрэты поспеху гэтай сям'і. У кожнага падыход да творчасці розны, як па стылі, так і па настроі. Васіль піша пейзажы выключна з натуры, а Ганна, як рамантычная асоба, фантастычных міфічных герояў з асабістым падыходам. Як пара Ганна і Васіль разам са студэнцтва вучыліся ў акадэміі мастацтваў. Абодва з Гомеля, але пазнаёміліся толькі ў Мінску. Вучыліся на адным курсе на розных аддзяленнях. Васіль на манументальна-дэкаратыўным, а Ганна жывапісу. Потым іх напрамкі ў творчасці змяніліся. Акрамя карцін, Ганна стварае шмат дэкаратыўных калажных работ у романтычным стылі. Никогда не придерживаюсь какого-то такого четкого эскиза строгого. То есть мне нравится, когда есть импровизация, когда появляется какой-то персонаж, и он как будто бы сам подсказывает вот дальнейшее какое-то развитие истории с ним. То есть либо какие-то пятна на холсте, в них можно что-то увидеть. То есть, мне всегда самой интересно вообще, чем закончится работа над очередной картиной. У творах з любімымі пейзажамі Васіля Пешкуна адчуваецца гомельская школа мастацтва. Вёска, дзе прайшло дзяцінства, раскрываецца ў самых цёплых колерах. Мне нравится сам процесс, что ты едешь на природу, что там померзнешь немножко, там ноги мокрые. Вот это все, оно создает атмосферу и передается в работах потом. Потому что, сидя в мастерской, там холодно писать, может быть, можно, но мне это не доставляет удовольствия. Кожны з іх мае свой асабісты погляд мастака, увасоблены ў персанальны стыль. Ганна Селівончык і Васіль Пяшкун сёння гэта ўжо брэнд. Заўтра на сцэне Магілёўскага абласнога тэатра драмы і камедыі імя Дуніна Марцінкевіча спектакль «Змешаныя пачуцці» ці «Два старых крабы з далікатным панцырам», прэм'ера якога адбылася літаральна ў лістападзе. Камедыю паводле п'есы амерыканскага сцэнарыста і драматурга з беларускімі каранямі Рычарда Байера паставіла на бабруйскай сцэне рэжысёр Таццяна Траяновіч. Ролі выконваюць заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Александр Парфяновіч, Алена Сафронова, Вадзім Бабініч, Артём Чарнабылаў і іншыя. 6 і 7 снежня брэсцкі тэатр лялек запрашае на пастаноўку аўтара і рэжысёра Александра Янушкевіча «Боскі адбітак», прэм'ерны паказ якой адбыўся сёлета ў кастрычніку. «Боскі адбітак» – гэта візуальнае даследаванне без слоў, філасофскі дыялог з гледачом, які прымушае прысутных зірнуць на сябе праз прызму свайго творчага ўяўлення. Зразумець, што гісторыя чалавецтва – гэта гісторыя памылковых звестак пра стварэнне сусвету, пра з'яўленне жыцця на зямлі, пра доўгі шлях да ўнутранай свабоды. Яго называюць адным з айчынных класікаў, адным з беларускіх фалькларыстаў, адным з удзельнікаў тайнай суполкі студэнтаў, якія любілі дабрачыннасць. Дабрадзейны паэт-песеннік Ян Чачот, герой чарговага выпуску праекта «Запіскі на палях». Глядзіце заўтра а палове на 8 вечара на тэлеканале Беларусь-3. Зноў вярнуць вякі брамтыя, калі рэкамі ліліся, малако мяды густыя, людзі соладка жыліся. Заўтра ў адным са сталічных клубаў выступіць расійскі гурт «Люмен».
Канцэрт ладзіцца ў межах глобальнага тура, прымеркаванага да 20годдзя калектыву. Музыкі пачыналі адзначаць юбілей электрычнай часткай яшчэ ўвесну. Восеньска-зімовы працяг гастроляў – гэта своеасаблівы другі акт, але ўжо ў камернай абстаноўцы, дзе знакавыя песні гурта прагучаюць у акустычным варыянце. Анплаг-праграма заўтрашнім вечарам раскрые творчасць Люміна з іншага боку. Увосені ўрад Японіі ўзнагародзіў ордэнам узыходзячага сонца залатымі і срэбранымі прамянямі ад імя імператара Японіі замежных грамадзян. Сярод лаўрэатаў наша суайчынніца, народная артыстка Беларусі, выкладчыца беларускай харэаграфічнай гімназіі каледжа Клара Малышева. Яна ушанаваная пачэснай узнагародай за вялікі ўнёсак у выхаванні японскіх артыстаў балета, а таксама за спрыянне ва ўмацаванні сувязяў паміж артыстамі балета Японіі і Беларусі. Клара Малышева стала першым кавалерам японскага ордэна сярод грамадзян Рэспублікі Беларусь. Урачыстая цырымонія ўзнагароджання ў Мінску адбудзецца на пачатку 2019 года. Выстава латвійскага фотамастака Гуннарса Біндэ адкрылася днямі ў мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага. У экспазіцыі Гуннарс Біндэ рэтраспектыва прадстаўлена больш за 80 работ 1960-2000-х гадоў з розных аўтарскіх калекцый – нацюрморты, пейзажы, рэпартажныя здымкі, партрэты, ню. Майстар псіхалагічнага партрэта Гуннарс Біндэ ушанаваны ганаровым званнем выбітны мастак Міжнароднай федэрацыі фотаграфічнага мастацтва, з'яўляецца членам Латвійскай асацыяцыі прафесійных фотографаў, ганаровым членам фотаграфічных саюзаў Фінляндыі, Даніі і Аўстрыі. Музей гісторыі беларускага кіно цягам месяца ладзіць тэматычную рэтраспектыву «Першая сустрэча, апошняя сустрэча», прымеркаваную да 200годдзя з дня нараджэння Івана Тургенева. З бліжэйшых паказаў заўтра можна паглядзець стужку 1989 года «Вешнія воды» з Тимати Хаттонам, Настасі Кінскі, Валерій Галіно у галоўных ролях. Фільм быў намініраваны на залатую пальмавую галіну. У гэтым музеі да экспанатаў дазваляецца дакранацца і нават прымяраць. А яго назва гаворыць пра тое, што галоўнае месца тут адведзена фартуху. Іх налічваецца больш за 3 сотні, і аніводны не паўтарае другога. Завітайце ў музей народнай творчасці «Бездзежскі фартушок» разам з праграмай «Музеі Беларусі» заўтра у 20:15 на Беларусь-3. Асноўнае багацце сям'і захоўвалася ў драўляным куфары. Сюды клалі святочную вопратку, палатно, пасаг, жаночае ўпрыгажэнне і грошы. Днямі ў мастацкай галерэі «Універсітэт культуры» распачалася выстава акварэлі Лоры Стрыжак і Наталі Харольскай «Мы любім кветкі». За плячыма мастачак і дызайнераў ужо некалькі паспяховых выстаў акварэльнай графікі ў роднай краіне і за яе межамі. Аўтары пішуць свет малых велічыняў, як вялікі і складаны, фіксуючы на паперы найтанчэйшыя нюансы кароткага жыцця прыродных істот – раслін, птушак, насякомых. А зараз прапаную пацікавіцца, якімі падзеямі жыве замежжа. Калі лясам у наваколлі мексіканскага горада Вілья-дыяс-Ордас пачалі пагражаць пажары, мясцовыя жыхары не засталіся абыякавымі. Яны стварылі ахоўваемы запаведнік і цяпер пільна сочаць за парадкам. У мексіканскім горадзе Вілья-дыяс-Ордас жыве шмат індзейцаў. У мінулым годзе тут адкрылі запаведнік. На мове сапатэка ў яго назва гучыць як «Данія і Доа», што азначае «храм на ўзгорку». Nuestro pueblo está ayudando. Дзякуючы гэтаму праекту мы даведаліся пра тое, пра што раней не чулі, аб змяненні клімату, аб глобальным пацяпленні. Цяпер нам вядома, што гэта адбываецца з-за высякання лясоў і пажараў. З кожным днём лясных угоддзяў становіцца ўсё менш. Сёння захавальнікі запаведніка рэгулярна патрулююць лес, сочаць за парадкам. Яны таксама складаюць каталог жывёл, якія жывуць у гэтай мясцовасці. Дапамагаюць у гэтым шматлікія фотафіксатары. Тут ёсць алені, пумы, ягуары, рысі і ацэлоты. Это толькі некаторыя жывёлы з тых, што насяляюць запаведнік. Таксама ёсць розныя віды вавёрак, галубы, арлы і перапёлкі. Жаданне мясцовых жыхароў захоўваць прыроду падтрымлівае нацыянальная супольнасць па ахоўных тэрыторыях. У
беларускім дзяржаўным музеі гісторыі вялікай айчыннай вайны адкрылася часовая экспазіцыя «Мы ідзем да цябе, Беларусь», прымеркаваная да 75-годдзя пачатку вызвалення нашай краіны. Экспанаты з розных фондавых калекцый музея, жывапіс, графіка, ваенная амуніцыя, атрыбутыка, адзенне, лістоўкі, дакументы і фотадакументы ствараюць вобраз воіна-вызваліцеля, дапамагаюць убачыць чалавека на вайне, уявіць тых байцоў і камандзіраў, якія 75 гадоў таму пачалі цяжкі шлях да поўнага вызвалення Беларусі. Сёлета мінскі міжнародны калядны оперны форум пройдзе з 13 па 21 снежня. За гэты час у Вялікім тэатры пакажуць 4 оперныя пастаноўкі і 2 вялікіх канцэрты. Адкрые форум яскравы маладзёжны праект гэтага года. Адзін з самых папулярных музычных твораў у жанры оперы буфа «Дон Паскуале Доніцетті». Прэм'еру рыхтуюць дырыжор Віктор Пласкіна, рэжысёр Міхаіл Панджавідзе і мастак Александр Касцючэнка. Сёлета 40-годдзе кіраўніцтва часопісам «Вясёлка» адзначыць Владзімір Ліпскі. Мы пагаварылі пра «Вясёлку» і першы глянцавы часопіс для дзяцей «Домік», а таксама атрымалі запрашэнне на прымеркаваны да юбілею творчы вечар, што пройдзе 10 студзеня наступнага года ў тэатры юнага гледача. Владзімір Сцепанович, вітаем вас. Год таму адзначыў юбілей ваш улюбёны дзіцячы часопіс «Вясёлка», які вы ўзначальваеце ажно 40 гадоў. За гэты час чым стаў для вас часопіс? Часопіс не наш, а для нас, для наших дзяцей. 7 колераў «Вясёлкі», і мы стараемся адпавядаць гэтым колерам. «Вясёлка» у нас і зімою, і дажлівай восенню слотнай, і летам спякотным. За 60 гадоў «Вясёлка» даказала, што яна сапраўдны сябар дзяцей Беларусі. Это самая галоўная ўзнагарода для нас. А ці атрымліваеце доказы таго, што часопіс карыстаецца папулярнасцю ў сваёй аўдыторыі? Сёння «Вясёлку» падпісваюць і чытаюць каля 10 000 сем'яў. Мама пагартае, бацька пагартае, дзеці, старэйшыя, малодшыя. Мы ідзем да нашых чытачоў з мастацкім, хорошым, смачным словам беларускім. І это уваходзіць у праграмы школ, групы беларускія ў дзіцячыя садкі. Поэтому «Вясёлка» будзе запатрабавана і на будучы дзень. І гэтая цікавасць дала падставу для таго, каб распачаць новы глянцавы праект «Домік». Перед «Домікам» мы пачалі выпускаць часопіс «Буся» для дашкольнікаў. Это даўнішняя мара была Васіля Віткі, класіка беларускай літаратуры, заснавальніка «Вясёлкі». І цяпер мы пачалі выпускаць «Домік», першы глянец для дзяцей. Мы в этом «Доміку» хочам аб'яднаць усіх таленавітых дзяцей Беларусі, якія займаюцца ў розных гуртках. І мы хочам пачаць выдаваць энцыклапедыю таленавітых дзяцей Беларусі. Хочам вырошчваць іх ад маленькіх да вялікіх і паказаць, дзе яны займаюцца, што іх цікавіць, і кнігі, і літаратура, і музыка, і тэатры. А хто аўтары новага часопіса? Ініцыятар гэтага «Доміка» намеснік галоўнага рэдактара «Вясёлкі» Анастасія Радзікевіч. Ён хораша расшыфроўваецца «Домік» дзеці, одежда, мода, искусство и книги. Пишут журналисты, письменники, выдатные здымки детей. Рассказываем про разные студии, про разные цікавости, якія проявляют бацькі и дети. Он уже увайшоў у подписку. «Домік» продаецца ў кнігарнях. Мы хочам яго развіваць. Хочам, каб ён набыў крылы і увайшоў у кожную хату, кожную сям'ю, дзе ёсць дзеці. Владзімір Сцепанович, вернемся да таго, што сёлета спаўняецца 40 год, як вы ўзначальваеце «Вясёлку». Мне падаецца, што гэтая дата для вас важнейшая за нейкія асабістыя юбілеі. Сапраўды, 40 гадоў галоўны рэдактар часопіса «Вясёлка». Як адзін дзень. Калі я бываю ў камандзіроўках, я пасля лечу, спатыкаюся ў рэдакцыю, таму што там новыя навіны, новыя пісьмы, новыя клопаты. Я вырашыў правесці творчы вечар у тэатры юнага гледача. Вечар назваў «Дзялюся крыламі». Я хочу падзяліцца са сваімі чытачамі, са сваімі сябрамі, вясёлкаўцамі, радасцю сваёй творчай працы,
книжками. Нагода есть такая, вышла моя новая книжка, якая называется «Моя Беларусь». Аповедь моей души, моя Беларусь. Я хочу на великую и малую сцену, каб вышло мастацкае слово, літаратура. И она давно заслугоўвае гэтага, каб быць на малой и на великой сцене. Дякую, Владимир Степанович, за вашу працу і шматгадовую місію. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!